Еўрарадыё.фм. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Стрым можна слухаць праз наш сайт, праз все звычайныя сродкі, якімі можна слухаць Еўрарадыё, а таксама глядзець у нашых сацыяльных сетках, у Фейсбуку, ВКонтакце, в Аднакласніках нават, а таксама на нашым канале на YouTube. А гэта сумесны эфір Еўрарадыё і Е-прамовы. Госці нашай студыі гэта Анатоль Лябедзька. Прывітанне, Анатоль. Добрый. Экс-лідар Аб'яднанай грамадзянскай партыі, адзін з самых аўтарытэтных беларускіх палітыкаў на дадзены момант, і Юрась Зянковіч. Прывітанне, Юрась. Добрый день. Юрась — гэта юрыст са Злучаных Штатаў Амерыкі, і як мы напісалі пра яго ў анонсе гэтага эфіра на сайце, адзін з самых з'едлівых крытыкаў беларускай апазіцыі. Ну, тут адразу можна сказаць, з аднаго боку, конечно, лёгка крытыкаваць, знаходзячыся далёка, да, за акіянам, з іншага боку, магчыма, адтуль лепш бачна, да, Юрась, што тут адбываецца і як у нашай краіне. А ці часта бываеце вы ў Беларусі, каб ведаць добра пра тое, што тут адбываецца, і якая, дарэчы, нагода вашага прыезду сюды зараз? У Беларусі я бываю часта, пачынаючы з 2016 году, калі я заявіў пра свае прэзідэнцкія амбіцыі. Я тут прысутнічаю як юрыдычна, так і фізычна. Мінімум 4 разы на год прыязджаю на працяглыя візіты. Апроч таго, ў Менску дзейнічае офіс маёй фірмы. І такім чынам я прысутны. Сувязі трывалыя, да? Сувязі трывалыя, так. Юрыдычна я ніколі Беларусі не пакідаў. Я захоўваю беларускую прапіску, беларускае грамадзянства. Гэта для мяне вельмі важна, таму што Беларусь у мяне ў сэрцы. І калі ты нарадзіўся беларусам, мабыць, гэта ўжо на ўсё жыццё. Ладно, окей, беларус, конечно, у кожнага з нас у сэрцы. Анатолий Александр Григорьевич. Ну, відаць, так. Я думаю, ён гаварыў. Вы верыце, Анатоль? Не, я констатую. Я бы сказал, что это был плагиат з моих словаў. Ці вы плагіатуеце са слова Александра Григорьевича зараз? А я нават гэтае слово нейкім чынам прапусціў. Добра, Юрась, вы жывеце сярод, у прынцыпе, у краіне, якая лічыцца пачынальніцай сучаснай дэмакратыі, да, у Злучаных Штатах Амерыкі. Перад вамі ўзоры самай перадавой палітыкі ў свеце. Што вы можаце сказаць пра тое, якая зараз беларуская апазіцыя вось тых пазіцый, якія ёсць у вас? Ну, я бы сказал, что тут трэба гаварыць не пра стан беларускай апазіцыі, а пра стан беларускага грамадства. Па маіх назіраннях, і, власна, чаму я заявіў пра амбіцыі ўзначаліць гэтую краіну, беларускае грамадства імкліва развіваецца. Беларускае грамадства – гэта нармальнае еўрапейскае грамадства з тымі самымі праблемамі, што ў большасці краінаў Еўропы, а вось беларуская апазіцыя і беларуская ўлада, яны засталіся в 90-х годах. І ў гэтым праблема наша, што нашае грамадства перарасло тых, хто кіруе імі. Мне ці хоча здаецца, кіраваць. што збольшага праблемы нашага грамадства таксама з 90-х. Напрыклад, праблема выжывання, якую вырашае ўсё ж такі значная частка грамадства, ну, яна аднекуль адтуль. Да, праблема таго, як пражыць на 300 рублёў заробку там у месяц. Ведаеце, у беларусаў ёсць дзве рысы, над якімі я заўсёды пасмейваюся, але я разумею, што я такі самы беларус, і у мяне гэты дзве рысы ёсць. Па-першае, беларус за капейку задушыцца, па-другое, беларус заўсёды скардзіцца. Гэта вельмі глыбокая ментальная праблема, мы заўсёды скардзімся. Мы заўсёды распавядаем, як всё кепска, не заўважаючы, што далёка не ўсё так кепска, як мы кажам. Спадар Анатоль, вы лічыце, што беларуская апазіцыя застряла ў 90-е, як сказаў толькі што Юрась? Ну, па-першае, я хочу зрабіць наступную заяву. У мяне няма ліцэнзіі на адвакацкія паслугі ні для апазіцыі, ні для грамадзянскай супольнасці, але ў мяне, канешне, ёсць пазіцыя і меркаванне. Я думаю, што Юрась ранавата пачаў кампанію, так? Такое можна гаварыць падчас выбарчай кампаніі. Маўляў, вось апазіцыя не тая, ўлада не такая, а вось наш выбаршчык, ён супер-пупер, ён круты. Ну, калі б ён быў такі круты, то, відаць, даўно змянілі і апазіцыю, і ўладу. Вялікі жаль, у нас... вырашаў што-небудзь, калі б ён быў... Мы знаходзімся прыкладна тут у адной вагавай катэгорыі. Адзінае, я б сказаў бы, для апазіцыі, як плюс, як бонус, гэта ўсё ж такі людзі, якія ў татальнай атмасферы страху,
якія ў сітуацыі на 80% залежнасці фінансава-эканамічнай ад дзяржавы, яны пераступілі гэты страх, і яны ўсё ж такі навучыліся публічна гаварыць нейкія рэчы, якія страшна для астатніх людзей. Вот гэта важная акалічнасць, і гэта я вот здымаю капялюш перад тымі людзьмі, якія адкрыта гавораць: я апазіцыянер у гэтай краіне. То бок апазіцыянер — гэта той, хто пераступіў праз залежнасць ад дзяржавы, той, хто дазваляе сабе больш, я не ведаю, дазваляе сабе крытыку, да? І гэта мы назіраем. Так, той, хто вызваліўся ад вірусу страху, і, па-другое, навучыўся ўсё ж такі вот эту фінансава-эканамічную залежнасць ад дзяржавы альбо зменшыць мінімальна, каб яна дазваляла яму ўсё ж такі заставацца асобай, чалавекам, а не істотай на двух нагах. Гэта зрабілі людзі, якія сёння адкрыта прысутнічаюць у палітычных партыях, у грамадскіх арганізацыях, у медыі, якія нельга назваць дзяржаўнымі. Цікава, што нешта падобнае ў савецкія часы казалі, спрабуючы даць азначэнне інтэлігенцыі, што это сумленне грамадства, да? Што это чалавек, які не здрадзіць сваім перакананням, нягледзячы на ціск, на пагрозу, да, на абставіны. Ну, таталітарны Савецкі Саюз і аўтарытарная Беларусь — гэта ўсё ж такі дастаткова блізкія сваякі. Таму я б такія паралелі таксама правёў. Калі можна, я крышачку падыскутую. Я лічу, што гэтае вызначэнне в корні невернае. Дзеля того, каб быць апазіцыяй, не трэба пераадолеваць страх. Не трэба. Дзеля того, каб быць апазіцыяй... Можна баяцца і быць апазіцыяй. Дзеля того, каб быць апазіцыяй, трэба мець візію будучыні. А вось з гэтым у нас праблема як у ўлады, так і ў апазіцыі. У нас няма візіі будучыні. Тыя людзі, якія на сённяшні дзень гавораць, што яны збіраюцца вылучацца в прэзідэнты, включаючы таго, які ўжо прэзідэнт, калі ў іх спытацца, што вы зробіце на наступны дзень пасля таго, як станеце прэзідэнтам, я думаю, што внятного адказа, ну, журналісту будзе вельмі цяжка да гэтага. А у вас ёсць такі адказ? У мяне ёсць адказ. Ладно, давайте не будзем пакуль агучваць. Мы абавязкова, калі пачнецца сапраўды кампанія прэзідэнцкая, запытаемся. Да? Я думаю, што візія будучыні ёсць у кожнага чалавека і грамадзяніна. Нават, прабачце, у таго, у каго сіні нос, і ён о 8 гадзіне ўжо каля гастраному. У яго таксама ёсць візія. Якая? Пахмяліцца. У яго вельмі канкрэтна ясная, дзе знайсці яшчэ шклянку. Таксама і у кожнага чалавека ёсць. Пытанне не пра тое, якая якасць візіі. Вось гэта, я магу пагадзіцца, і мы можам дыскутаваць. Але гаварыць, што чалавек жыве сённяшнім днём і не разлічвае, куды ён паедзе на адпачынак, і ці памяняе ён сваю працу, што ён будзе рабіць там сваёй адукацыяй. Кожны плануе. Хтосьці там на год, хтосьці на 5, хтосьці на 1 дзень, гэта ёсць. Пытанне пра якасць, але тут яна ў кожнага можа быць свая. А вы плануеце на 5 год наперад? Ну, безумоўна. Што, дзе вы бачыце сябе ці вашу палітычную партыю праз 5 год? Я скажу так, што адгорнем старонку. У Аб'яднаная грамадзянская партыя ўжо гадоў 10 мае планаванне. Ёсць 5гадовае планаванне і ёсць на кожны год ёсць планы. З гэтым ужо навучыліся, гэта ўжо, так скажам, пазаўчарашні дзень. Іншая справа, калі вы у такой краіне спецыфічнай, як Беларусь, вы можете ставіць правільныя мэты, задачы, але рэалізацыя іх, яна можа сутыкнуцца з тым, чаго няма ў Злучаных Штатаў Амерыкі, чаго няма ў Францыі ці ў Польшы. Так? Слухайте, я хацеў бы таксама падтрымаць Анатоля. Візія будучыні — гэта вельмі добра, але яна ёсць у тым ці іншым выглядзе і ў беларускай апазіцыі, якая прапаноўвала, напрыклад, ну, самае вось, што на паверхні, это праграма 1 мільён працоўных месцаў для Беларусі. Гэта візія будучыні, да? А ў беларускіх уладаў такі ўвогуле столькі планаў, стратэгія нацыянальнага развіцця да 20-го года, хутка ўжо сказаць, да 30-го ёсць. Апошнія прадпрымальнікі на 12 гадоў. Гаспадарства, давайте мы паглядзім, якія з гэтых планаў былі рэалізаваны, што апазіцыйны, што ўладны. Гэта іншая сітуацыя. Але гаварыць, што візіі няма, гэта неправільна, таму што не ў адносінах да асобы. Далі жыццё ўносіць карэктывы свае. Візія — гэта стратэгія, гэта не мроі, гэта менавіта стратэгія, ясна распланаваная крок па кроку, куды мы ідзем і да чаго імкнемся. Ну так, ну але хто можа сказаць, што 1 мільён працоўных месцаў — это мроі, да? Ці там тое, што мы ў 2030 годзе мусім стаць IT-дзяржавай, да? Это, ну, мроі, да? Это столькі гадоў просто... Ну, а дзе 1 мільён працоўных
напрамак. Ну, мільён працоўных месцаў якраз зараз РУМОС у большай ступені пачалі рэалізоўваць. Так, это фрагментарна. Тут самая вялікая праблема, што у беларускіх уладаў няма сістэмнасці. Так? Яны б хацелі адначасова так і праводзіць рэформы і разам з тым нічога не мяняць. Даваць свабоду і ўсё кантраляваць. Вот у гэтым праблема, што мэты і задачы, якія ставяцца, яны абсалютна не сумяшчальныя. Таму мы бачым тое, што робіць сёння ўлада, гэта фрагментарнасць. Фрагментарнасць, і гэта толькі запавольвае рухі да пераменаў у Беларусі. Вось тут я абсалютна згаджуся. Я мушу сказаць, што, безумоўна, беларускія ўлады, яны засталіся ў мінулым, і яны ўваходзяць проста ў канфлікт з часам. Таму рана ці позна гэтая ўлада не зможа праіснаваць, таму што беларускае грамадства рушыла далёка наперад, і рана ці позна гэтая ўлада вымушана будзе сысці. Якім чынам яна сыдзе? Ну, гісторыя ведае два сцэнары: рэвалюцыйны і эвалюцыйны. Я асабіста прыхільнік эвалюцыйнага шляху развіцця. Я лічу, што змены павінны адбывацца мірным шляхам праз выбары, але ў гэтай сітуацыі мячык не на нашым баку. Гэтай сітуацыі мячык на баку ўлады, і гэта шмат чым будзе залежаць ад іх паводзінаў, ад той візіі, ад той стратэгіі, калі яны здольны будаваць стратэгію, якую яны абяруць. Некалькі разоў прагучала слова рэформы вось у нашым дыялогу, і мне здаецца, што палітык, які зараз пойдзе, напрыклад, на прэзідэнцкую кампанію з лозунгам рэформаў, ён у Беларусі заведама прайграе. Таму што да рэформаў не гатовыя не толькі ўлады, але да рэформаў, да нейкіх грунтоўных пераменаў і пераменаў да горшага ў першыя часы, якія звычайна несуць рашучыя рэформы, не гатовыя і людзі. Як вы лічыце, ці мае ў Беларусі шанец палітык, які скажа: я рэформатар, і я прыйшоў для того, каб змяніць Беларусі ваше жыццё? Ведаеце, а в Беларусі рэформы ўжо прайшлі. Уже самыя балючыя рэформы прайшлі. Для мяне было просто шокам, наколькі Беларусь змянілася да лепшага за тыя 10 гадоў, што я не з'яўляўся тут. І калі я ў 16-м годзе прыехаў у Менск, гэта было досыць спантаннае рашэнне. Я пабачыў, што ўжо можна займацца бізнесам, ўжо можна займацца грамадскай дзейнасцю, з пэўнымі абмежаваннямі, але займацца можна. І я лічу, што мы прайшлі самы балючы этап. Наперадзе нам трэба мець сваю візію і яе рэалізоўваць. Я паспрачаўся, канешне. У нас засталася 1 хвіліна якраз на ваш адказ, Анатоль. Ці можа палітык-рэфарматар нешта супрацьпаставіць і нейкую добрую прапанову? Абсолютно. Я думаю, што зараз якраз ёсць попыт на рэформы, на перамены, таму што нам 25 гадоў як мінімум гаварылі, чаму не патрэбны перамены, чаму не патрэбны рэформы. І людзям уже ад зваротнага, калі ўвесь час гавораць, што гэта не патрэбна, а іх жыццё у падаўляючай большасці. У нас крок наперад зрабіла толькі номенклатура, у якой насамрэч зялёнае святло, і я б тут пагадзіўся з тым, што говорыў Юрась, у іх перамены адбыліся даволі такія істотныя, радыкальныя. Яны сёння маюць катэджы не горшыя, чым чыноўнікі у еўрапейскіх сталіцах. Яны сёння распараджаюцца велічэзнымі рэсурсамі, у памерах Беларусі адноснымі, канешне, але абсалютна бескантрольна. Яны могуць пасылаць сваіх дзяцей на навучанне ў Брытанію і гэтак далей. А для падаўляючай большасці людзей нічога істотна не змянілася. Невялікі толькі адсотак адчуў гэтыя перамены. Таму сёння ёсць попыт на перамены. Толькі правільна трэба ўпакаваць гэта і сказаць, што гэта азначае ў жыцці кожнага чалавека. Сябры, вельмі хутка праляцелі першыя 12 хвілінаў нашага эфіру. Зараз мы зробім перапынак на выпуск навінаў і невялічкую песню. Пасля вернемся праз некалькі хвілінаў у студыі Еўрарадыё для таго, каб працягнуць размову з Анатолем Лябедзькам і Юрасём Зянковічам. Заставайцеся з намі. Сыпала ночь, снег рваной подушкой луны, звездами дискотек на город валуны. Белого шепота страх, не оставляя следа, искрой ножа в руках
Час ведаць, што адбываецца. Пры мікрафоне Ганна Балаховіч, каротка пра асноўныя падзеі. У Беларусі збіраюцца ўзмацніць манаполію дзяржавы на вытворчасць алкаголю. Пра гэта ў панядзелак на нарадзе, прысвечанай пытанням развіцця лікёра-гарэлачнай галіны, заявіў Александр Лукашенко. Ён адзначыў, што ва ўсіх краінах гэтую сферу дзяржава жорстка рэгулюе. Але ў Беларусі, напэўна, самае жорсткае рэгуляванне, паколькі існуе пэўная манаполія на вытворчасць і рэалізацыю алкаголю. У аграгарадку Лучыцы ў Быхаўскім раёне на уроку фізкультуры памёр вучань 3 класа. Здарылася гэта 19 кастрычніка падчас бегу. У хлопчыка было хворае сэрца, інфармуе партал Тутбай. Калі ён упаў, дапамогу спрабавалі аказаць настаўнікі і медсястра. Хуткая ехала 40 хвілін. У траўні наступнага года ў Беларусі могуць абвесціць выхадны тыдзень. Магчымасць прыняцця такога рашэння дапускае міністр эканомікі Дмітрый Крутой. Як паведаміў чыноўнік у інтэрв'ю праграме «Галоўны эфір» на тэлеканале «Беларусь-1», тэма будзе асобна разгледжаная ўрадам. Калі такое рашэнне будзе прынятае, выходнымі стануць дні ад 6 да 12 траўня наступнага года. Заўтра сапсуецца надвор'е ў нашай краіне. На бягучым тыдню ў Беларусі чакаецца нават мокры снег, інфармуе Белта са спасылкай на сіноптыкаў. А ад чацвярга прагназуецца начная мінусавая тэмпература. Уначы будзе ад 0 да плюс 6 градусаў, у дзень да 11 градусаў цяпла. Кароткачасовыя дажджы пройдуць амаль па ўсёй краіне. А адразу пасля выпуска навінаў у нашым эфіры працягнецца размова з экспертамі пра праблемы беларускай апазіцыі. У нашай студыі юрыст Юрась Зяньковіч і экс-лідар АГП Анатоль Лябедзька. Заставайцеся з Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Яшчэ раз прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё і тым, хто глядзіць наш жывы эфір праз сацыяльныя сеткі. Мы ў мінскай студыі. Амерыканскі юрыст Юрась Зяньковіч і экс-лідар АГП, беларускі палітык Анатоль Лябедзька. Дарэчы, Юрась таксама палітык. Нешта я так загаварыўся ў нашай студыі. Яшчэ раз прывітанне, Анатоль, прывітанне, Юрась. Добрый дзень. Мы спыніліся на тэме рэформаў. Юрась кажа, што рэформы ўжо збольшага адбыліся ў нашым грамадстве, адбыліся незаўважныя, можа нават супраць волі дзяржавы і чыноўнікаў, якія, ў прынцыпе, на нейкім макраўзроўні іх яны вымушаны былі пайсці, тармазілі, але вымушаны былі на мікраўзроўні пайсці. Анатоль лічыць, што ўсё ж такі больше змянілася само жыццё чыноўнікаў, уладных колаў, якія сапраўды атрымалі доступ да бізнеса, да рэсурсаў, да іх пераразмеркавання праз беларускія прадпрыемствы, але у жыцці людзей не змяніліся, і таму попыт на рэформы можа стаць нейкай палітычнай праграмай. Так, толькі адна ўмова патрэбна, каб былі стандарты АБСЕ па выбарах, і тады ўсё набывае сэнс. І з'яўляецца матывацыя. Калі гэтага не змяніць, гэтых умоваў, то ўсё будзе паўтарэннем папярэдніх выбарчых кампаній. А гэта пытанне веры і даверу, я б сказаў. Я так зразумеў гэтае выказванне, што беларускі выбаршчык без такіх стандартаў проста не будзе верыць у тое, што нешта выбарамі можна змяніць. Так? Ну, мы можам зараз спрачацца і пра адсоткі, бо няма сацыялогіі ў Беларусі, і вельмі цяжка сказаць, што насамрэч думаюць людзі. Але я думаю, што большасць сёння, ўжо большасць, не верыць у тое, што ёсць сумленныя справядлівыя выбары. За гэты час адбылася поўная дыскрэдытацыя выбарчай мадэлі, і людзі не чакаюць, не звязваюць перамены ў іх жыцці з тым, што яны ходзяць на выбарчыя участкі. Вот гэта рэальнасць, і з другого боку мы бачым адсутнасць палітычнай волі у правячай номенклатуры нешта мяняць. Іх асноўная задача ўлада, кантроль, і таму самі на гэтыя перамены палітычныя яны не пойдуць. Таму мне падаецца, што калі ўсё застанецца так, як ёсць, то няма перспектываў пасля 2020 года. Сапраўды было ўжо заяўлена, што прынамсі да парламенцкай кампаніі ніякіх зменаў у выбарчы кодекс унесена не будзе, што гэтыя змены ўжо 1,5 гады як падрыхтаваныя, але ляжаць на стале ў Александра Лукашэнкі. Это сказала Еўрарадыё старшыня цэнтра выбаркама Лідыя Ярмошына. Юрась, вы заявілі пра свае прэзідэнцкія амбіцыі, то бок вы збіраецеся вылучыцца кандыдатам на выбарах 2020, і вы верыце ў тое, што нават у беларускіх умовах, нават пры тым заканадаўстве, якое ёсць зараз, можна перамагчы. Я заявил про свои прэзідэнцкія амбіцыі, але я не сказаў, што я буду вылучацца на выбарах 2020. О, так. І гэта адна з прычынаў, таму што я лічу, што вылучацца трэба адзін раз, але так, каб перамагаць. А час яшчэ не прыйшоў.
я лічу, што кампанія 2020 ужо прайграная, таму што і да яе пачалі рыхтавацца занадта позна, нічога няма палітычнай структуры, няма палітычнага лідара, які можна павесці за сабой народ, і таму я асабіста хутчэй за ўсё, хіба што рэзка нешта памяняецца ў краіне, 2020 удзельнічаць не буду. Але юрыдычная кампанія яшчэ нават не пачалася, яна ў Беларусі пачынаецца афіцыйна, здаецца, месяцы за 3 да выбараў. Тады можна весці адукацыю, агітацыю, агітацыю і гэтак далей. Яшчэ застаўся даволі істотны час. Анатоль. Тым не менш, я лічу, што выбары ўжо прайграныя. Таму што гэта паказвае аналіз маёй сітуацыі, гэта тое, што мы бачым, нават тое, што гаворыць Анатоль сёння в студыі, што шансаў няма, надзею няма. А навошта тады ўдзельнічаць у тых выбарах, прабачце? Не пакажуся. Ну, па-першае, давайте пачнем ўсё ж такі з тэрміналогіі. Вось калі Юрасік патэнцыйны кандыдат на нейкай выбарчай кампаніі, я думаю, правильно гаварыць ўсё ж такі выбарчая кампанія. Бо калі вы гаворыце слова «выбары», то ў галаве грамадзяніна ЗША, там Францыі, Літвы ці Польшы узнікаюць пэўныя асацыяцыі. Гэта рэгламент дзеянняў, гэта правілы, па якіх вы гуляеце. У Беларусі гэтага нічога няма. У нас, ну, прыклад, выбарчыя камісіі, дзе там больш за 80 тысяч чалавек, якія лічаць галасы. На апошняй кампаніі былі толькі 33, здаецца, прадстаўнікі апазіцыйных партый. Гэта азначае, што прадстаўнікі толькі адной асобы, аднаго палітычнага клана, адной палітычнай групы лічаць галасы. Канешне, гэта не выбары. Ці як ідзе у нас галасаванне? У нас галасуюць не бюлетэнямі, а пратаколамі. Гэта вельмі важна і істотна. На гэтым этапе, канешне, удзельнічаць патрэбна, але трэба стварыць сітуацыю, калі удзельнікам будзе шараговы выбаршчык. Вось тое, што зрабілі сёння шэраг палітыкаў, яны ўжо заявілі. Мы гуляем па гэтых правілах. А правілы наступныя. У футбол выходзіць гуляць Александр Егорович, спадарыня Ярмошына, а ўсе астатнія, хто ўжо заявіў, што я удзельнічаю ў гэтай выбарчай кампаніі, мы проста падкідваем ім мячыкі. Не бачу іншага сцэнару, як спроба правесці і рэалізаваць праймеріз, калі самі людзі, звычайныя выбаршчыкі, праявяць да гэта цікавасць, гэта вялікая праблема, і падпішуцца пад гэтым, што яны вызначаць, хто ёсць альтэрнатыва не толькі Александру Лукашэнку, але таму палітычнаму эканамічнаму курсу, які рэалізоўваецца ў Беларусі. І вось калі это будзе рэалізавана, калі ў ім будуць удзельнічаць дзесяткі тысяч, а лепш сотні тысяч людзей, то тады ўзнікае палітычная інтрыга. Гэта палітычны ціск, таму што я таксама прыхільнік таго, каб усё ж такі у нас адбываліся перамены, але не рвалі адзін аднаму чувы. Ну, падчас гульні футбол з Александром Лукашенко у мяне в адрозненне ад Анатоля няма такога досведу. Вам ведаць лепш, як гуляць футбол. І ведаем яго слабыя хібы, але тады была палітычная, тады была гульня. Я за гэта. Быў футбол, так. Быў Верховны Савет футбол, так. Я лічу, што сапраўды моцны кандыдат, ён не звяртае ўвагу на іншых кандыдатаў. Сапраўды моцны кандыдат, ён проста вядзе за сабой людзей, і людзі ідуць за ім, таму што яны адчуваюць яго моц. Мой сцэнар перамогі на выбарах – гэта моцны кандыдат, які мае міжнароднае і внутрыпалітычнае прызнанне і дасягненні жыццёвыя, які дазволяць выкаціць гэта супраць таго, што супрацьпастаўляе ўлада. І другое – гэта моцная палітычная структура, якая здольная падтрымаць ягоны амбіцыі і падтрымаць ягоную каманду. Нават калі на прэзідэнцкіх выбарах такі кандыдат не пераможа, гэта дазволіць стварыць моцны задзел уплыва і палітычнага ўплыва, таму што палітычная партыя імкнецца да максімалізацыі свайго ўдзелу ў палітычнай сістэме, гэта паліталагічнае вызначэнне. Такім чынам, наша задача атрымаць рычагі ўздзеяння на сітуацыю ў краіне. Сёння апазіцыі іх не мае, і я лічу, што гэта неправільна, гэта нехарашо, і я збіраюся гэту сітуацыю змяняць. Але вы таксама не маеце пакуль такіх рычагоў. Моцны кандыдат, адкуль ён з'явіцца? Ён не з'явіцца проста з паветра, з нейкай прабіркі, так? На мой погляд, у Беларусі велічэзная колькасць людзей, якія здольны да канкурэнцыі падчас прэзідэнцкай кампаніі. Ну, хто думае, што нават сярод, прыклад такі, нават сярод старшынь, скажу па-старому, калгасаў, якіх больш за 3000, і то іх, вось это, супольнасць вылучыла Александр Егорович, быў яшчэ Дубко і гэтак далей. Так? А ў нас яшчэ дырэктарскі корпус, у нас навукоўцы, у нас проста разумныя людзі. Ім патрэбна толькі адно.
ім патрэбна, каб галасы лічылі, каб былі магчымасць простай камунікацыі з людзьмі. Вы ж сёння глядзіце, у нас што робіцца ў Бярэсці. Людзі выходзяць карміць голубоў, так, а іх пратаколы. Наўпрост камунікацыі з людзьмі вельмі цяжкія, складаныя. Вы адкрыйце вот эти две магчымасці, наўпрост камунікацыі плюс лічыць галасы, і з'явяцца канкурэнтназдольныя людзі. А так у нас все говораць, вот гэта ж ён павінен з'явіцца. Адкуль ён з'явіцца? Калі няма палітычнай прасторы, няма палітычнага жыцця, ён ніадкуль не з'явіцца. Ну, Анатоль, выбарчыя камісіі у нас такія, якія ёсць, іншых вам ніхто не дасць, і разлічваюць на тое, што прыйдзе дядзя з-за мяжы, дядзька Юрась, ці дядзька Сэм, ці яшчэ хтосьці, і дасць вам выбарчыя камісіі. Мне здаецца, гэта крышачку наіўна. Я лічу, што трэба пачынаць з пэўных праектаў, якія аб'ядноўваюць грамадства. Прычым не толькі апазіцыя, а менавіта грамадства. Праймерыс в лепшым выпадку аб'яднае апазіцыю. То я в гэтым не ўпэўнены. Мы ўжо праходзілі пра праймерыс 2006. У Балгарыі 500 000 балгараў сабраліся, правялі праймерыс, і з гэта пачаліся перамены ў краіне. Я прапаную іншы сцэнарый. Напрыклад, вось сёння ў нас 75 год ліквідацыі габрэйскага гета Мінска. Так? Чаму ў Беларусі да сённяшняга дня няма помніка праведнікам народу свету, якія паходзяць з Беларусі? Это наши беларускія героі. Это наши людзі, якія бескарысна і з рызыкам для жыцця ратавалі сваіх суседзяў. Это добрые словы. Это добрые словы. Давайте объединаемся, реализуем хотя бы один проект. Вельмі цікава, што беларуская ўлада таксама яднае і будуе сваю ідэалогію на падзеях 75-гадовай даўніны, то бок на падзеях з Вялікай Айчыннай вайны. Толькі яна бярэ ўвогуле усю гэтую кампанію. Яна бярэ савецкі народ пераможца, які можам паўтарыць на Берлін і гэтак далей. Я лічу, што у нас асноўныя падзеі адбываліся ў нашай краіне. Заўважце, што два народа в свеце найбольш пацярпелі падчас другой сусветнай вайны. Гэта габрэі, яны згубілі 6 мільёнаў з 18, і беларусы, мы згубілі 1/3 насельніцтва краіны. Я лічу, гэта тое, што нас аб'ядноўвае з нашымі былымі суседзямі, шмат якія з іх яшчэ засталіся тут у нас. І гэта тэма, якая можа аб'яднаць грамадства, прычым і ўлада, она вымушана будзе далучыцца, таму што гэта такая ініцыятыва, супраць якой немагчыма нічога сказаць. Ну, улада на гэтым якраз прыкладна, калі мы ўключым сёння ці заўтра тэлевізію, мы нешта пачуем тое, што сказаў Юрась. Я думаю, калі мы гаворым пра палітычную выбарчую кампанію, адзінае, што можа быць вот такім падмуркам, гэта проста кампанія ціску на ўладу, каб змяніць правілы, па якіх праводзяцца выбарчыя кампаніі. І на сённяшні дзень 11 арганізаваных структур зрабілі свае прапановы. Гэта 3 пункты. Першае, у камісіі маюць права мець сваіх прадстаўнікоў, усе, хто іх удзельнічае, кандыдаты. Другое, гэта падлік празрысты бюлетэняў. І трэцяе, гэта рэгламентацыя галасавання. Наша задача на гэтым этапе праводзіць людзям тлумачальную працу, што гэта наўпрост звязана з іх жыццём. Вот твой заробак, калі ты ўсё адно атрымоўваеш па ведамасці 70 рублей, ён звязаны з тым, што ты не выбіраеш дэпутатаў, ні пасялковага савета, ні палаты прадстаўнікоў, ні прэзідэнта. Не ўдзельнічаеш у палітыцы. Абсалютна. Калі людзі зразумеюць, што вот існуе сувязь паміж тым, выбіраюць яны ўладу ці не выбіраюць, і іх партмане, іх лядоўні, што там, то тады якраз і прыйдуць перамены. Вот на гэта трэба скіраваць нашу дзейнасць. Бо ў нас увесь час говорят, выбары гэта людзям не цікава. Але мы ніколі мала тлумачым людзям, што гэта пытанне не толькі палітычнае, гэта эканамічнае, гэта фінансавае, гэта сацыяльнае пытанне. Анатоль, на ваши 3 пункты я запрапаную 2 сваіх пункты. Я не лічу, што выбары гэта асноўная праблема беларускага грамадства і беларускай дзяржавы. Асноўная праблема ў нас гэта адсутнасць канстытуцыйнай гарантыі правоў уласнасці і адсутнасць незалежнасці судоў. Вось я лічу, што на гэтым трэба канцэнтравацца. І гэта ёсць 2 асноўных пункты, на якім я хачу сканцэнтравацца ці як апазіцыйны дзеяч, ці як прэзідэнт краіны. Гэта тое, што я хачу змяніць гэтай краіне рэальна. Тая ж праблема курапатаў, яна наўпрост вырастае з праблемы адсутнасці гаранты правоў уласнасці. Дарэчы, курапаты хацеў згадаць зараз і я, таму што якраз такі курапацкі праект год таму выглядаў на тое, каб аб'яднаць прынамсі ўсю апазіцыю, таму што у апазіцыі была абсалютная еднасць вакол таго, што курапаты гэта такое месца, дзе трэба усталяваць мемарыял, курапаты
курапаты гэта месца, якое трэба абараняць, і там былі прадстаўнікі абсалютна разных рухаў і партый, да, калі, напрыклад, туды падагналі будаўнічую тэхніку, але ўлады скарысталіся гэтым праектам па-свойму, да, яны проста ўзялі і перанялі яго. І хто зараз мемарыялізуе курапаты? Гэта беларуская ўлада, якая правяла сіламі Мінкульта конкурс. Прабачце, Павел, вам шашачкі ці вам ехаць, як в том старым анекдоце казалі? Ну, вам трэба мемарыял курапатах ці вам трэба галачка, што гэта зрабіла пазіцыя? Мне не трэба галачка, мне трэба еднасць. Вы кажаце, што можна прыдумаць іншы праект, напрыклад, пра праведнікаў народаў свету, да? І вакол яго аб'яднаць. Я кажу, ўжо была спроба такая, і нічога не атрымалася. Як не атрымалася помнік ставіць в этой дні? Ведаеце, што вот пытанне прыярытэтаў. Я ж не супраць рэформы судовай сістэмы. Гэта надзвычай важна. Уласнасць, это надзвычай важна, але трэба пагадзіцца, як толькі людзі пачнуць выбіраць сваю ўладу, будзе вырашацца і пытанне курапатаў, і пытанне судовай сістэмы і гэтак далей. Вы гэтым упэўненыя? Я гэта гавару як чалавек, які двойчы выбіраўся на адносна свабодных справядлівых выбараў і быў у сапраўдным парламенце. Таму што калі ёсць парламент, калі ёсць заканадаўчая ініцыятыва, калі закон ёсць у краіне і ён выконваецца ўсімі, тады вы можете абараніць уласніка. А ў нашай сітуацыі, у сённяшняй сітуацыі, вы нешта паправіце, а там будзе зламана. Закон у нас выконваецца. Дайце людзям. Гэта не заўсёды той закон, які нам падабаецца, але закон у нас выконваецца. Гэта то, што адрознівае беларусаў. Законы у нас, я тут аспрэчыў бы гэты тэзіс. Як толькі у вас ёсць законны, вы сваім законным правам, нават канстытуцыйным правам прыйдзеце ў суд і скажаце, што у вас ёсць права выйсці там на вуліцу і пікетаваць, ваша канстытуцыйнае права, яно некуды знікне адразу. Але калі супраць вас будзе чыноўнік, нават калі не будзе яго канстытуцыйнага права, а будзе нейкі распараджэнне, ён заўсёды выйграе у вас. Вот у гэтым якраз праблема, што у нас закон... Все будзе па законе. Все будзе па законе, так. У Адольфа Гітлера таксама ўсё было па законе. Але якраз такі Анатоль толькі што сказаў, што калі абраць у парламент, напрыклад, людзей, якія будуць слабіяваць інтарэсы усталявання прыватнай уласнасці ў краіне, да, якія будуць слабіяваць інтарэсы непрызначэння суддзяў, напрыклад, як гэта зараз робіцца, а таксама нейкага выбарнага працэсу, будуць перамены. Тут мы... Прабачце, сябры, а вы ўпэўнены, што у нас не будзе так, як в Украіне? Ніхто не ўпэўнены. Свабодныя выбары гэта не ёсць гарантыя таго, што краіна будзе развівацца правільным кірунку. Гэта адна з перадумоваў, але гэта не ёсць абсалютная гарантыя. І трэба з гэтым быць вельмі асцярожным. Трэба пагадзіцца, што гэта першае, што мусіць быць. А далей сам выбаршчык. Не пагаджуся. Першае мусіць быць канстытуцыйная гарантыя правовой уласнасці і рэформы судовай сістэмы. Выбаршчыкі могуць памыліцца. Один раз, другі раз. Яны мусяць навучыцца адрозніваць, дзе папулізм, так, а дзе тыя рэчы, якія прапануюцца і рэальна паляпшаюць сітуацыю. Праз гэта трэба прайсці, але іншага не будзе, бо людзі ў нас тыя, якія ёсць. І ім патрэбна права выбара, нават на іх памылках. Звярніце ўвагу на сацыялогію, дарэчы, учора мне патрапіла, ну вы кажаце, што сацыялогіі няма, тым не менш маем, што маем. Беларускае грамадства саспявае да таго, што яно хоча ад улады аднаго, каб улада не перашкаджала людзям зарабляць. А гэта, зноў-такі, гэта немагчыма без канстытуцыйнай гарантыі правовой уласнасці і без незалежнай судовай сістэмы. Я лічу, што гэта два асноўных пункты, на якіх трэба аб'ядноўваць грамадства, і я думаю, гэту ідэю падтрымае як улада, так і грамадства. Спадар Анатоль, на жаль, час наш падышоў да заканчэння. Насамрэч, рэальна мы толькі пачалі, як мне здаецца, размову. Раблю прапанову сустрэцца яшчэ раз у гэтай студыі, калі будзе больш часу, можа, ў іншых абставінах нават, і працягнуць эту размову. Ярась, Анатоль, абсолютно за. Тады знойдзем час. Дзякуй вам вялікі, што знайшлі час прыйсці да нас. Палітыкі Юрай Зяньковіч і Анатоль Лябедзька былі ў студыі Еўрарадыё. Мы размаўлялі пра стан беларускай апазіцыі, пра перспектывы яе ў бліжэйшых і, можа, не ў такіх бліжэйшых выбарчых кампаніях. Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё. Еўрарадыё.FM